Больш за 25 тысяч ветэранаў беларускай міліцыі гатовыя стаць пад ружжом. В любой ситуации наши ветераны готовы стать на защиту нашей Родины. Яшчэ 6 лістапада 24 году Кубракоў паведамляў, яны не застануцца ў баку ад электаральнай кампаніі і будуць задзейнічаныя на розных яе кірунках. Былых супрацоўнікаў ведамства плануюць выкарыстоўваць для аховы грамадскага парадку на выбарчых участках, а аксакалы з іх ліку стануць сябрамі камісій, назіральнікамі. Міліцыя – гэта адзін з найбольшых выдаткаў у дзяржаўным бюджэце. Нягледзячы на дэфіцыт бюджэту на гэты год, у ім прадугледжаны рост расходаў на абарону і сілавікоў. Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе з 94 году. З 96-го ніводная выбарчая кампанія ў Беларусі не была прызнаная незалежнымі назіральнікамі адпаведнай дэмакратычным стандартам. Іх вынікі істотна фальсіфікаваліся. Сам міністр Кубракоў з 20-го году знаходзіцца ў санкцыйных спісах дэмакратычных краінаў захаду. На той момант ён займаў пасаду начальніка менскай міліцыі, якая займалася сілавым разгонам мірных акцый пратэсту супраць фальсіфікацыі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў на карысць Александра Лукашэнкі.